4 годы гэтых палітвязняў толькі набіралі, а цяпер раптам пачалі выпускаць і назвалі гэта гуманнасцю. З чаго раптам улады пачалі мітусіцца. Вось адсвяткавалі так званы Дзень народнага адзінства. Пад словам «народ» маецца на ўвазе толькі прыхільнікі Лукашэнкі. З вонкавага погляду у існага рэжыма Лукашэнкі напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў здавалася б, усё ідзе нармальна, усё як мае быць. Стабільнасць, эканамічны рост, рост заробкаў, стабільнасць унутры краіны, ніякіх пагроз. Вонкавая сітуацыя здавалася б таксама больш-менш прымальная, стабільная. Калі глядзець беларускія тэлеканалы, то здавалася б, усё адбываецца вельмі добра. Вось адсвяткавалі так званы Дзень народнага адзінства. Ужо не першы год. Свята штучна прыдуманае, зусім нядаўна. Гаворка, зразумела, ідзе не пра народнае адзінства, а пра адзінства прыхільнікаў Лукашэнкі, таму што з гледзяшча сённяшніх уладаў пад словам «народ» маецца на ўвазе толькі прыхільнікі Лукашэнкі. Тых, хто не падтрымлівае Лукашэнкі, у паняцце народа не ўпісваецца. Гэта свята грунтуецца на відавочна антыпольскім настроі антыпольскай кампаніі. Некія пэўныя крокі ўладаў, яны падаюцца трохі дзіўнаватымі і выпадаюць з звычайнага гледзяшча, з гледзяшча нармальнага. Ну вось самае галоўнае гэта тое, што цягам 3 месяцаў раптам вызвалілі 115 палітвязняў. 4 годы гэтых палітвязняў толькі набіралі, а цяпер раптам пачалі выпускаць і назвалі гэта гуманнасцю. З чаго раптам улады пачалі мітусіцца. Яшчэ адзін момант цікавы. Вось выступаючы на святочным вечары, прысвечаным вот гэтым святу Дню народнага адзінства, Лукашенко упершыню загаварыў пра расійскія шахеды. Российские беспилотники летают над территорией, рядом с территорией Беларуси. Должен вам открыто заявить. Мы договорились по каналам с украинцами, что мы не будем в средствах массовой информации подсвечивать факты залета беспилотников и российских, и украинских на нашу территорию. Расійскія беспілотнікі, якія лётаюць над тэрыторыяй Беларусі. Прычым Лукашенко казаў пра гэтыя дроны вельмі прыхавана, шмат размаўляў пра тое, што вось пагрозы захаду, што ЗША штурхае Украіну на барацьбу супраць Беларусі, але вось у гэтым сумбурным, супярэчлівым спічы узгадвалася Расія. Прычым, калі ўважліва сачыць, то яна ўзгадвалася як пэўная пагроза. Маецца на ўвазе вось гэтыя самыя беспілотнікі, якія раптам пачалі лётаць на тэрыторыі Беларусі. Калі Лукашенко казаў, што вось калі будзе нейкі замах, вайсковы замах на Беларусь, то гэта пагроза Трэцяй сусветнай вайны. Але ў якасці крыніц гэтых магчымых пагроз узгадваліся і расейцы. І гэта таксама цікава. Пэўнае напружанне напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў існуе. Прычым гэтае напружанне некае такое амаль незаўважнае, але яно прысутнічае, інакш цяжка растлумачыць вось гэтыя спробы Лукашенка неяк намацаць спробу, ну скажам так, дээскалацыі адносін з Захадам. Колькі Лукашенко не гаварыў, што Захад цяпер нам не цікавы, што аднапалярны свет закончыўся, што мы переарыентуемся на ўсход, але тым не менш адносіны з Захадам для яго важныя. І Лукашенко пра гэта прагаворвае, няхай ускосна, няхай апасродкава апошнім часам. І вось падчас гэтага выступу на урачыстасцях, прысвечаных Дню народнага адзінства, вось гэтыя матывы прагучалі. І гэта сведчыць пра тое, што ёсць пэўная неўпэўненасць
рэжыма Лукашенка ў той сітуацыі, якая ёсць. І ён хацеў бы, па крайняй меры, мець нейкі запасны варыянт, запасны аэрадром на выпадак, калі падзеі пачнуць развівацца негатыўна для яго. А на канцэрце, прысвечаным Дню народнага адзінства, прогучала композиция «Баллада про диктатора». Александр Григорьевич, простите, баллада о диктаторе. Сильна у батьки натура, и понять давно всем пора. Да, в Беларуси есть диктатура справедливости и добра. Это цікавы кейс, і ён сведчыць пра тое, што сённяшняя прапагандысцкая машына перастала клапаціцца пра тое, што ў Беларусі дыктатура, перастала хаваць сам кейс дыктатуры. То бок беларускія ўлады цяпер спрабуюць давесці, што дыктатура это не так і дрэнна. Гэта парадак, гэта стабільнасць, і пра гэта сведчыць і гэтая кампазіцыя, пра гэта сведчыць і чарговы выступ прэс-сакратаркі Лукашэнкі Наталі Эйсмонт. І ўся прапагандысцкая кампанія, якая ідзе вакол Лукашэнкі, і вось сустракаючыся з кіраўнікамі выбарчых камісій краін СНД, Лукашенко таксама так намёкам выказаў думку, што галоўнае, каб нашыя выбары адпавядалі, скажем, інтарэсам тых краін, якія ёсць, а не таму, што скажуць пра нас там на захадзе, ОБСЕ і так далей. То бок дыктатура гэта нармальна, гэта норма, і не варта гэтага баяцца, гэтага хавацца. Гэта таксама цікавы паварот. Весь час кажучы пра волю народа, пра выбары, улады з іншага боку спрабуюць паказаць, што гэта не так і важна. Важна, каб у краіне быў парадак, стабільнасць, а якім чынам гэта дасягнута, гэта не прынцыпова. Ну, гэта таксама элемент прапаганды.